Деревня Негневичи находилась под немецкой оккупацией с июня 1941 по 1944 год. Здесь располагался полицейский гарнизон. В этот период она была частью Негневичского сельского совета, который был образован 12 октября 1940 года. Негневичи, как и многие другие населенные пункты Новогрудчины, пострадали от военных действий и оккупационного режима. В годы Великой Отечественной войны агрогородок Негневичи, в то время деревня Негневичи, была оккупирована немецко-фашистскими захватчиками. И в 1942 году вот на этом месте, где мы сейчас находимся, произошла трагедия. Здесь были расстреляны 48 активистов, большинство из них — это молодежь. Генацыд беларускага народа — это страшная з'ява у гісторыі нашай краіны. Загінуў кожны трэці, не толькі на фронце, але гінулі і мірныя жыхары. Не абышла вайна бокам і нашу нягневіцкую зямлю. Лета 1942 года. Раніца, сонейка. Гаспадыні прыбіраюць у хаце, на двары, кормяць жывёлу, і раптам аднекуль пачуўся страшны гул машын. Аказалася, што гэта немцы звозяць з бліжэй ляжачых вёсак Лоскі, Сланева, Седна, Вярбіцы, з нашых Нягневіч маладых людзей. Зусім маладых. Самай маладой дзяўчынцы было 16, самаму старэйшаму было 25. Прывезлі ў цэнтр вёскі, згрузілі з машыны, загналі ў хлеў жыхара Двароцкага і загадалі расстраляць. Нікога не дапусцілі да гэтага месца. Из воспоминаний Евгении Климко, уроженки деревни Слонева, книга «Память» Новогрудского района. 1942 год, июнь, 10 часов утра, тишина. И вдруг эту тишину нарушил гул моторов, который послышался из Негневичи и приближался к деревне Слонева. Это были немцы. Они схватили в деревне Вербицы 18-летнего юношу Владимира Лукашевича, а также Николая и Павла Лицко, и снова поехали в Негневичи. Собравшись небольшой группой, мы пошли за ними. Мы видели, как в Негневичи на машинах привозили людей. Это были юноши и девушки от 18 до 25 лет. Была там и девушка лет 16. Вот начали по парам гнать людей к сараю. И там по ним стреляли полицаи. Последними были Владимир Лукашевич и 16-летняя девушка в белом платье и косыночке на голове. Всех расстреляли. Трупы лежали в беспорядке. Захоронение было запрещено. Только спустя время каратели позволили на месте расстрела выкопать яму. Даведаліся сваякі, блізкія, суседзі. І, канешне ж, жаданне было пахаваць. Не дапусцілі нікога да гэтай магілкі. І толькі ўжо вечарам, позна вечарам, калі на двары сцямнела, паціхоньку, пакрыху, адзін за адным жанчыны, мужчыны, якія засталіся ў вёсцы, бліжэй сталі падыходзіць да гэтага крывавага месца. Патрэбна ж было па-хрысціянскі пахаваць. Трупы ляжалі ў беспарадку. Патрэбна было засыпаць зямлёй. І вось жанчыны плакалі, плакалі ад таго, што зямля падала на вочы, на твары, на рукі загінуўшых. І яны прыйшлі да высновы. Пачалі скідаць, знімаць з галавы свае хусцінкі і пакрываць твары расстраляных. А потым ціхенька, жменька за жменькай пасыпалася зямля на гэтых ні ў чым не павінных людзей, якія хацелі свабоды для сябе, для сваіх сем'яў, для сваёй краіны. Да раніцы крыху. Магілку гэтую засыпалі, прыраўнавалі. Праз некаторы час, калі уляглося, вот потихоньку уляглася гэта падзея ў вёсцы, паставілі крыж. Имена погибших мирных жителей, безвинно расстрелянных немецкими оккупантами, увековечены на памятнике. Здесь похоронены 48 активистов Негневичского сельского совета депутатов. Они были расстреляны немецко-фашистскими захватчиками летом 1942 года. У 1956 годзе на магіле быў узведзены помнік. Помнік без назвы. Але жыхары вёскі рашылі назваць яго «Смуткуючая маці», паколькі гэта былі дзеці тых маці, якія гэтую раніцу, гэты дзень не дачакаліся іх. Гэта сімвал вось жанчыны з прыспушчаным флагам, знак смутку. Вучні нашай школы, вось у мінулым годзе мы праводзілі невялікае даследаванне, паколькі матэрыял аб гэтай падзеі есть, но яго нямнога. Праводзілі даследаванне, пісалі даследчую работу, і былая вось выпускніца мінулага года Хвіневіч Вікторыя асабіста вось са сваімі бацькамі дапамагалі. Зрабіла макет гэтага помніка, вельмі, вельмі падобнага на арыгінал. Я думаю, што калі вось нават дзеці, вучні помняць аб гэтым, то гэта вельмі важна, важна для таго, каб гэта страшная падзея больш не паўтарылася. Насилие было системой управления немцев. Все мероприятия сопровождались актами насилия, направленного против населения. Удары обрушивались на целые группы людей: коммунистов, комсомольцев, советский актив, национальные группы, удары по целым селениям и местностям, за действия партизан, невыполнение поставок или повинностей. Всех фактов не перечесть, они были повседневными. По данным прокуратуры по расследованию фактов геноцида белорусского народа, в деревне Негневичи во время Великой Отечественной войны немецко-фашистскими захватчиками было сожжено 24 двора. Нам удалось встретиться с очевидцами тех трагических событий, коренными жителями деревни Старой Негневичи. Лидия Николаевна Бурчик помнит, как по деревне шли немецкие каратели, как сгоняли соседей в сараи, как доносили женский и детский плач, выстрелы. Ну, бацька забралі, асталіся мы малыя, траіх нас было, я сама старэйшая, меншаму было паўгода. А тут ўжо бачымо шум, гарыць вёска. І началі ад нашай хаты. Але ў нашу хату, мусіць, Бог спас, што мы адны сіраты. Наша хата не згарэла. А згарэў паграбнік, стаяў пасярэдзіне, і гумно было, то даўней гумна былі, і гумно згарэла. А хата асталася, прыходзім мы ўжо з поля. Стаіць наша хата, і сарай наш стаіць, а па-суседскі брат, ужо тата жыў, нема хаты, і далей нема хаты. І далёка не было хата, спалілі. Ішлі дарогаю нямецкія некія, бо яны не гаварылі ж па-нашаму, салдаты. А вечарам, ужо сцямніўшы, абстрэл начаўся, которые служылі ў немцаў, тыя ўжо падпальвалі, ляталі. Бацько наш каля дому быў, дык заляцеў за грушу, стаў, яны не заметілі. Але бачыў, першую хату пакінулі, а тады тут падрад ужо наша другая была ад краю, дык ужо ўсё, і хлеў, і хата, ўсё гарэло. Ну, і другая гарэла, сем хат ад канца. Уцякалі аж знізу, аж сюды на гору. Тут гэта збожжа сядзела, і ў збожжы мы сядзелі. А самалёты ляцялі і стралялі моцна. Ну, а мы ляжалі з мацераю, а хто ў склепах, у скляпах былі людзі. В годы военных лихолетий на белорусские земли обрушились страшные бесчеловечные испытания. Сегодня напоминанием о тех жутких событиях стали десятки мест захоронения жертв фашизма и павших защитников Отечества. В память о героических сражениях и человеческих трагедиях созданы мемориальные комплексы, установлены обелиски. И к каждому относятся с большим уважением. В настоящее время на территории сельсовета расположены два памятника погибшим землякам в годы войны на фронте. И также расположены у нас пять воинских захоронений, в том числе вот эта братская могила местных жителей. Время бессильно ослабить память человечества о неизменной стойкости и мужестве нашего народа. Жители сельсовета свято хранят память об участниках Великой Отечественной войны, тружениках тыла, узниках концлагерей, всех тех, кто на своих плечах вынес страшное испытание, выпавшего нашему народу.